Калі заходзіць гутарка пра вынаходніцтва ракет ці пра засваенне космаса, напрыклад, ой-ой-ой, то расейцы звычайна ўзгадваюць Константина Циолковскага, дзівакаватага тэарэтыка-фантазёра. Амерыканцы і немцы Германа Оберта, піянера ракетнага будаўніцтва 20-го стагоддзя. А вось свядомыя і адукаваныя беларусы, калі заходзіць гутарка пра ракеты і космас, скажуць: «А ну-ка, патрымай маё піва!» і называюць імя Гагарына. Да якога Гагарына? Не, ну Гагарын, канешне, ён мае беларускія карані, ён са Смаленшчыны родам, але гэта не тое. Ёсць больш важны чалавек у развіцці ракетабудаўніцтва, родам з Беларусі. Гэта Казімір Семяновіч. А гэта яшчэ хто такі? Божачкі, невучы, вы не чулі Казіміра Семяновіча? Ці вы ў школе вучыліся? Ну добра, сядайце паўтульней і слухайце уважліва. Сёння мы пагаворым з вамі пра чалавека, які, жывучы ў 17 стагоддзі, апярэдзіў развіццё сусветнага ракетабудаўніцтва на 200 год і, адпаведна, моцна паўплываў на яе станаўленне. Пра літвіна Казіміра Семяновіча. Казімір Семяновіч нарадзіўся дзесьці ў 1600 годзе, на пачатку страшнага і крывавага 17 стагоддзя. Дзе ён дакладна нарадзіўся, невядома, але сам Казімір неаднойчы называў сябе літвінам, грамадзянінам Вялікага княства Літоўскага. Таксама мы не ведаем, дзе Семяновіч вучыўся. Магчыма, у Віленскай акадэміі, бо па ягоных тэкстах бачна, што Казімір атрымаў дзесьці бліскучую адукацыю. Ну, альбо вельмі шмат займаўся сам. Самаадукацыя руліць. І тое праўда. У ютубчыку цяпер усё ёсць. Хочаш манікюр вучыся рабіць, хочаш ракеты. Ну, ютубчыку туды яшчэ не было, але упартасць робіць цуды. Семяновіч мімаходзь узгадваў, што яго з самага дзяцінства цікавіла піратэхніка і артылерыя. Вось чаму феерверкі так прыгожа лятуць і ўзрываюцца. Чаму гарматныя ядры лятуць з рознай хуткасцю і на розную адлегласць? Як агулам зрабіць артылерыю больш эфектыўнай? Вось менавіта з-за гэтай цікавасці Семяновіч і выбраў сабе вайсковую прафесію. Мы ведаем, што падчас Смаленскай вайны 1632-34 гадоў ён удзельнічаў у аблозе крэпасці Белы, цяпер это ў Тверской вобласці. Сілы Рэчы Паспалітай там былі магутныя, 30 000 жаўнераў і каля 150 гармат. Але, не гледзячы на гэта, узяць крэпасць з 1000-ным гарнізонам яны не змаглі. Магчыма, на той аблозе Семяновіч быў якраз пры гарматах, і там ён убачыў недасканаласць і хібы айчыннай артылерыі. Колькі, кажа, страляе? 300 метраў? Ай, паспрабуем, каб на 500 угасіла, ось сюды ў жарало. Можа, не трэба? А трэба, а чаму не? Для навукі, для людзей, для будучыні. Яно ж казённае. А яшчэ его калі коркам заткнем, жарало, яно ж, напэўна, будзе лепей працаваць. Ну, можа, дакладна не трэба? Давай, палі. Давай, падпаляем. О, давай. Вось дзе жахнула. Але, здаецца, замала пораху усыпалі. А давай паспрабуем на 800 метраў. Запаляй! Таксама Семяновіч удзельнічаў у бітве з асманамі пад Ахматавым у 1644 годзе, дзе быў уражаны выкарыстаннем ворагам піратэхнікі. Асманы ў пэўны момант выпусцілі дымавыя шашкі, каб схаваць сваё адступленне. Во як можна, падумаў наш герой. О, і ў мяне падобная тактыка. Якая тактыка? Я калі адступаю, таксама нешта выпускаю. Фу, коценька, сціхніце. Відаць, ужо тады цікавасць да артылерыі і практычны вопыт Семяновіча быў заўважаны ўсім навокал. Таму што ў 1645 годзе асабіста кароль Рэчы Паспалітай Уладзіслаў IV адправіў Семяновіча на службу да герцага Генрыха Аранскага для ўдзелу ў гішпана-галандскай вайне. Відаць, задачай Семяновіча было прыгледзецца да актуальнага практычнага вопыту еўрапейцаў, паглядзець, як страляюць і працуюць розныя еўрапейскія гарматы.
Шмат часу на знаёмства з еўрапейскай піратэхнікай кароль Семёновічу не даў і ўжо праз год выклікаў яго назад у Рэч Паспалітую на новую вайну з Асманскай імперыяй, дзе ў якасці інжынера Казімір правёў каля 3 год. Семёновіч стаў сур'ёзным, вопытным вайскоўцам на высокай пасадзе. Усё, падаецца, складвалася добра, хутка можна было выходзіць на пенсію і заводзіць гаспадарку. Але ў 1649 годзе жыццё Семёновіча раптам робіць рэзкі паварот. Літвін кідае службу і едзе ў Амстэрдам. Як вы думаеце, для чаго? Хе-хе, ну ёсць пару варыянтаў. Вы здзівіцеся, Семёновіч едзе ў Амстэрдам, каб напісаць там кнігу свайго жыцця. Вось гэта паварот. Ну так, нечаканае рашэнне для вайскоўца. Існуе версія, што ён пасварыўся са сваім начальнікам і з-за гэтага сышоў са службы. Але ўсё ж лагічней выглядае, што ён рыхтаваўся да такога развіцця падзей. Як я ўжо казаў, Семёновіч у сваёй кнізе ўзгадваў, што ён з дзяцінства цікавіўся артылерыяй. І напраўду, праз усё жыццё ён спецыяльна ездзіў на войны, каб бачыць там артылерыю. Ён прачытаў процьму кніжак, ён сам асабіста праводзіў шматлікія доследы. Ён вывучаў тыя навукі, якія звязаныя з артылерыяй: піратэхніку, скульптуру, гідраўліку, акустыку і, відавочна, людвісарства. Што? Людвісарства. Гэта навука такая па адліву буйных рэчаў з каштоўных металаў. Найперш гарматы і званы. Ну, гэта не зусім навука, гэта хутчэй мастацтва, хаця ў Еўропе гэта часцей называлі рамяством. Вось, дарэчы, гэта нявызначанасць якраз моцна і напружвала Семёновіча. Ён некалькі разоў піша пра гэта ў сваёй кнізе, бачна, што яму гэта праблема набалела. Вось у чым была праблема. Стварэнне гармат – это вельмі складаны тэхнічны працэс. Як гэта не дзіўна, не зусім вайсковы. Людвісары адлівалі не толькі гарматы, а, напрыклад, яшчэ і гарадскія званы. Таму стварэннем гармат у сярэднявеччы, а нават часам і абслугоўваннем іх на полі боя займаліся не вайскоўцы, а цэхавыя майстры, ну, то бок цывільныя людзі. І гэтыя цывільныя людзі не дужа хацелі дзяліцца сакрэтамі стварэння гармат з кім-небудзь, асабліва з вайскоўцамі. Чаго вам, вайскоўцам, выдаць усе сакрэты артылерыі, каб вы людзей пазабівалі? О, тук-тук, хто там? Вы ж пустыя галовы, вы ж нічога мазгамі не варушыце. Што з вамі гаварыць? А вы, рамеснікі, вам што? А вам абы грошы толькі, золата зарабіць. Што, як можна з вамі размаўляць пра высокія матэрыі, пра навуку, пра ідэі? А вы філосафы? Ну, вам толькі ўсё эфіры. А гэта ж звычайная рэч, матэрыяльная, гэта ж гармата. Ідзіце вы адсюль усе, чаго вы ўсе прыперліся да мяне? За, скажем так, манаполіяй людвісарства ў сферы артылерыі на сярэдзіну 17 стагоддзя накапілася вельмі шмат праблем. Ну, найперш, развіццём артылерыі займаліся не навукоўцы, а рамеснікі. Рамеснікі, ў сваю чаргу, хавалі шматлікія сакрэты і веды пра гарматы, іх функцыянаванне. А гэта спараджала шмат міфаў, ну і моцна тармазіла развіццё ўсёй сферы артылерыі. Нашаму герою асабліва балела, што тармазілася развіццё артылерыі ў яго на радзіме, у вялікім княстве літоўскім, якое ў той перыяд было на мяжы вялікай вайны з Масковіяй і Швецыяй. І Семёновіч вырашыў разарваць гэтае заганнае кола. Ён хацеў, каб артылерыя сталася навукай і развівалася адкрыта. У 1649 годзе ён сеў за напісанне сваёй кнігі, а ўжо ў 1650 у Амстэрдаме ён выдаў кнігу «Artis Magna Artilleria» – «Вялікае мастацтва артылерыі». Вось, паглядзіце, якая яна была. Прыгожая вокладка, 304 старонкі і вельмі шмат карцінак да ўсіх раздзелаў гэтай кнігі. Вялікае мастацтва артылерыі выбухнула ў Еўропе. Ну і што там такога? Кніга як кніга. Карцінкі як карцінкі. Не, вы зразумееце, такога пра артылерыю яшчэ не выдавалі. Вялікае мастацтва адразу стала хітом. Ужо ў наступным годзе яе пераклалі на французскую мову, асноўную кніжную мову таго часу. Справа ў тым, што Семёновіч падсумаваў усе вядомыя актуальныя практыкі са сферы артылерыі, якія былі вядомыя на той час. Да яго кнігі пра артылерыю пісалі найчасцей людзі, якія не дужа зналіся ў артылерыі, а тыя, хто зналіся, не пісалі. І Семёновіч змяніў гэту сітуацыю.
Семянович, як актыўны практык, напісаў пра ўсё максімальна дасведчана, пра прынцыпы функцыянавання гармат, пра іх ліццё, пра фізіку працэса, пра хімічныя аспекты, класіфікаваў ядра і абсталяванні, неабходныя для гармат, і шмат што яшчэ. Там жа навукоўцам апісаныя спосабы здабычы чорнага пораху. Асобна ў кнізе распавядаецца пра феерверкі. Штосьці пашло не так. Можа, зноўку мала пораху насыпалі? Ці што? Не дайду да ладу. Так, досыць вялікі раздзел у кнізе прысвечаны якраз феерверкам і варыянтам іх стварэнняў. Відаць, Семянович разумеў важнасць забаваў для людзей жорсткага 17 стагоддзя, а магчыма, узгадваў свае дзіцячыя ўспаміны ад гэтага прыгожага відовішча. Таму і падсумаваў веды пра феерверкі ў сваёй кнізе. Вось паглядзіце, якія прыгожыя выявы петардаў атрымаліся. А, вось, оказывается, хто гэта паскудства прыдумаў. Цяпер усё ясна. Не, прыдумалі кітайцы. Семянович толькі падсумаваў. Ён агулам добра падсумоўваў і знаходзіў новыя ідэі. Напрыклад, за 35 год да ўвядзення ў фізіцы тэрміна «кінетычная энергія» Семянович у сваёй кнізе апісвае гэту з'яву, хаця і другімі словамі. Я вось недавно познаёміўся з кінетычнай энергіяй. Тапка. Не самыя лепшыя ўспаміны. Пачуваю, котчыкі. Але вернемся да кнігі. У 17 стагоддзі ў Еўропе гэту кнігу зацанілі як выдатны падручнік. І яна была такім падручнікам на працягу ажно 200 гадоў. Але ў 20 стагоддзі праца Семяновича зведала новую хвалю папулярнасці. Бо адзін з раздзелаў кнігі быў прысвечаны ракетам. Семянович быў адным з першых, хто выказаў ідэю пра трохступеньчатую рэактыўную ракету, якая можа ляцець, адкідваючы першыя ступені. Таксама навуковец прапанаваў увядзенне дэльтавіднага апярэння для ракет. Для нас цяпер гэта відавочная рэч, бо такое апярэнне ёсць нават на стрэлах першабытных людзей. Але ў 17 стагоддзі было прынята на піратэхнічных ракетах прывязваць жэрдку даўжынёй 6-7 памераў ад самой ракеты для стабілізацыі. Гэта было вельмі незручна, і таму прапанова Семяновича была рэвалюцыйнай. Дарэчы, навуковец ніяк не апісвае прызначэнне гэтых ракет. У 17 стагоддзі яшчэ не было ясна, як у прынцыпе можна выкарыстоўваць ракеты. Атрымліваецца, што ідэі Казіміра апярэдзілі свой час гадоў на 200. Бо толькі ў 20 стагоддзі навукоўцы пачалі сур'ёзна прыглядацца да ракетаў як да спосаба засваення космоса, ці як да спосаба забойства максімальна вялікай колькасці людзей. І вось тады пра Семяновича ў чарговы раз узгадалі. Той жа Цыялкоўскі некалькі разоў спасылаецца на Літвіна ў сваіх працах. Карацей, праца Семяновича сталася падзеяй у еўрапейскім навуковым свеце і заставалася ёй да 20 стагоддзя. І, можа быць, якраз гэта і прывяло да хуткай смерці даследчыка, як это не дзіўна гучыць. Бо ўжо праз год пасля выдання кнігі ў 1651 годзе Семянович раптам знікае. Як знікае? Вось так, бясследна. Мо ён на ракете паляцеў? Куды? На Марс, як Ілон Маск. Цікавая версія, такую яшчэ ніхто не прапаноўваў. Але факт застаецца фактам. Пасля гэтай даты мы больш нічога не ведаем пра Казіміра Семяновича. І вось што цікава, у сваёй кнізе даследчык падрабязна апісваў, што ў яго ўжо гатовая да выдання наступная частка кнігі пра асадныя тэхнікі, зброю і іншыя цікавыя і рэвалюцыйныя рэчы. Вось жа, нечаканае знікненне піратэхнічнага майстра разам з відавочнай незадаволенасцю ўсіх літвісараў Еўропы з-за таго, што Казімір Семянович раскрыў іх сакрэты, побач са знікненнем другой часткі кнігі спарадзіла процьму таемных версій пра тое, што Казіміра Семяновича забілі праз змову. Гэта версія мае шмат хібаў і наўрад ці будзе калі-небудзь даказаная, як зрэшты і аспрэчаная. Таму нам застаецца толькі факт. Літвін знік разам з другой часткай сваёй кнігі. Хлопцы, а вы дзе? Я тут, а вас няма. Ілон Маск, я чакаю цябе. Знік, але застаўся ў гісторыі.
Вялікае мастацтва артылерыі стала настольным падручнікам для ўсіх еўрапейскіх спецыялістаў гарматнай справы на наступныя 200 год. Па ім вучыліся, правяралі гіпотэзы і прасоўвалі гэтую навуку. Менавіта Семяновіч зрабіў першы крок для таго, каб артылерыя сталася адкрытай навуковай сферай, як і іншыя. Ох, не ведаю, як там з артылерыяй, але фейерверкамі то ён дарма заняўся. Ікаўка пазней ад іх. Ну так, ёсць такая праблема. Навука заўсёды ідзе поруч з вайсковай справай, і гэта вялікі маральны выбар для ўсяго чалавецтва. Але звернем увагу на адно. Семяновіч адзін з самых выбітных нашых навукоўцаў у 17 стагоддзі, і ён усюды называў сябе літвінам. Сваю кнігу ён спяшаўся напісаць у тым ліку для таго, каб умацаваць артылерыйскае мастацтва на радзіме, якая якраз тады, у 1650-х гадах, уваходзіла ў перыяд страшных войнаў. Кожны ратаваў радзіму як мог. Семяновіч праз вайсковы падручнік, спрабуючы з рамяства зрабіць навуку.